Всім прывітанне. Як лічыць Даша, і сёння мы зноўку працягваем праходзіць метафор. Вельмі цікавая гульня, слухайце. Мне падабаецца. Я нават думаю, што я пачну запісваць відэа замест таго, каб рабіць стрымы, бо хочацца гуляць нашмат дольш. Але я разумею, што нават 1,5 гадзіны відэа, як нехта гуляе паглядзець, гэта ўжо занадта часам. Таму буду нешта думаць пра гэта. Глядзіце, Пуджык тут таксама са мной. Спадзяюся, яго бачна кадры, як ён прыгожа спіць, і ўсё на свеце. Нармас. Тупку пухнату, карацей, паглядзелі, а цяпер можна гуляць. Я чатик читаю, пішыце каментары. І калі не пішыце каментары ў чатик, калі вы глядзіце гэта ў запісе, то проста што-небудзь пішыце і пачынаем гуляць далей. Да, лайкі, не забывайце лайкі, а то 6 лайкаў пад відэа мне сумна становіцца, калі я гэта бачу. Давайте пойдзем далей. Так, поехали. Где мы спаць? У нас зараз другая частка гэтага падзеля. Цікава. Да, ўсё надо браць, я згодна з тобою. Ага. Мы пасля... Давайте проверим налады. Ой. Ага, да, нормально. Да, здаецца, норм. Поехали. Можно... Так. Да. Ману пасля адновім. А тут що было, до речі? Мажвай. Фотошоп. Разом з І тепер, да, будем. Що тут яшчэ было зрабіць? Хавацца, можна паразмаўляць, вярнуцца в акадэмію. Давайте паразмаўляем, даведаемся. Да, тут прыемна. Мы абмеркоўваем. Нам небяспечна тут, але ведае нешта грае таксама, здаецца, нешта. Так атрымалася. Але да, напэўна, магла неяк сабралася і з'явіліся чудзесі. Гэта даволі папулярная канцэпцыя ў анімэ і ў розных такіх, то недзе з'яўляецца магла, і там адразу з'яўляецца вельмі шмат монстраў. От. Тагваем далей. Торговец гэты і падазроны чувак, канешне, таму што ён так за мной ходзіць. Вельмі дзіўна. Карацей, ты ўсё яшчэ тут і будзеш працягваць быць тут. Усё з табой зразумела. Давайте купім вось гэтых штук, яны былі нам карысны. Цяпёкі. Гэтых больш нет. Шкада. Так нам хапае пакуль што. Абы чого цікавага больш. Прадаць яму? Так. Паправіла крыху гуку, каб было лепш мяне чуваць. Але калі нешта не так з гукам, пішыце, спраўляцца. І калі нешта не так з камерай, таксама пішыце, а то я ж сабе не бачу. Можна яшчэ яго паслухаць. Цікавая распаведь. Карацей, контрабандист он. А у контрабандиста
блакітныя вочы. Ён штосьці там. Ён працуе штоночы, робіць цёмную справу. Да, я ўзгадала гэту песню. Ведаеце, да, дзверь сапраўды выглядае вельмі падазрона. Нешта вельмі дрэннае за гэтай дзвярою. Ну, мы гэта бачым, Галіка, так, сапраўды. Ох, зараз будзе, напэўна, вялікі босс, да, нейкі. Ну, давайте паглядзім. Будзем спадзявацца, што ў нас усё атрымаецца. Нейкая атмасфера не вельмі добрая. Гэта, напэўна, людзі, да, зноўку? Ну да, я таксама ніколі раней такога не бачыла. Так, дакладна. Нейкія штукі, на якія нельга глядзець, бо яны зводзяць з ума. Гэта вельмі па-лаўкрафтаўску, ведаеце? Сапраўды, адчуваецца адразу атмасфера такая, як я люблю. Невядомага і хрэні, якая зводзіць цябе з глузду. Да. Ось цікава, да рэчы, як яны адрозніваюць людзей ад звычайных чудовіш. Ладно, абараняю. А зараз мы будзем паліць яго. Палі Хомо Флукіла. Потому что он летае, ці што? Ну, ладно, поехали. Пробуем вогнем его завалить. Ай. Там поветра у тебя. Ага, стой. Поветра. Давай. О, ну нормально. Он працуе. Теперь. Ага, ну карацей. Он, я так разумею, будзе атакаваць назад, да? Ну, зараз. Трол, як заўжды. Давай паспрабуем ім проста ударыць. Вау! Што гэта было зараз? Пробачьте, а что это было? Тролла, напевно, але... А як мне збегчы гэтага боя? Зрабіць выгляд, што я ніколі сюды не прыходзіла, прабачце. Давайте паспрабуем крыжыка падняць тады. Першую чаргу, але ён не перажаве зноўку атаку. Куджык, што ты думаеш на гэты конт? Мне здаецца, гэта жопа. І што нам з гэтым рабіць? Як нам да гэтага падрыхтавацца? Типа, мы ж не можам нідзе больш пракачацца асобна яшчэ раз пайсці. Мы проста дайшлі. І мы павінны быць ужо дастаткова высокага ўзроўня, каб пасхадзіць у акадэмію, я не ведаю, змяніць архетыпы, каб былі ўсе войны. Ну, давайте адразу усе палечымся. Такі выпадак. Давайте маглу. Там, напевно. Знаю. Адмін. На одного чалавека спрацоўвае на...
вы не кеп. Наносит 300 урона одному. Спасибо. Да. Опыта. А як? А, я могу просто так зробити. Ну, давайте. Міньйон. А, я подобное. Клёво, конечно. Ладно, я хочу переквалифицировать постоянно. Анда. А, вот сейчас я пытаться. Пробуем. О, это хочу. Пагроза сапраўды не вельмі прыемна. Опа. Горш ад іншага вона. Амат. Таку. Холодно. Трэба было перамясціць гэтых слабых хлопцаў падалей. Тады ён атакуе толькі майго воіна і нармаз. Добренько. А давай попробуем слабость. Давай. Подмет. Лота. Лота. Ай. Ая. Покинь ты мага в покое, ну. Складана, нешта складана. Давайте паспрабуем запуліць яго
з папсаваўшимся хлебом. Маёй бабулі бы не спадабалось такое карыстанне хлеба, але, ну, працуе, але супраць гэтай херні гэта працуе. Ну што, давай просто дзеўбані яго сваім архетипам. Так, ага. Бонус. Та пакінь ты яго ў спакоі, а? Так, мы збілі строла, да? Што лепш зрабіць? Не ад строла ці... І... Трэцю яго яшчэ хлебам. А, можна... А, у яго на постуль. Незручно. Показвае, колькі што можа быць этого. Ой-ой-ой. Давай, давай, кидаю яго хлебам. Кая. Ай. Пробуем архетип побить, але мах ему. Статус. А, гэта ОЗ, а не. Давай яшчэ раз подбирай. Достаецца. Яшчэ. Хлеба больше. Вот так. Умная. Ага. Кажется, я сто раз магией льда не поспел. Как его бить? Бабаф. Ролу аграю. Нешта неяк не проста гэта было. Дзеля першага боса я здзівілась. Прыхвале, ладно. Разберемся, як гуляць. Нормально. Эй. Прывітанне ўсім новым людзям, хто прыйшоў. Калі вы яшчэ не бачылі кота, калі вы прапусцілі гэты цудоўны момант, то вось, пуджык вось. Перадаю вам усім прывітанне. А мы толькі што забілі боса першага. Эй. А вы узыковень. Ну, я хочу гэтага чувака перакрыць. Да, у мага. Да. І що цікаві такі ефекти, конечно.
экране ад яго, яно ўсё нібыта разыходзіцца. О, прывітанне, Марыя! Всем привет! Маша тут, я тут. Калі захотите яшчэ побачыць Фуджика замест мяне, то вы пішыце, я покажу. Можа быць. Аура... ну да, гэта лагічна, гэта нейкі крыстал маглы, які прыцягвае да сябе ўсіх. Это мы яго так разбурылі, типа просто... Занадта гэта было... Разбураю крысталы маглы кожную... кожны аўторак, звычайны аўторак. Тоўная. Ага. Мы прайшлі гэтае падзенне? Крові не вбрає. Не? Мы яшчэ нічога не бачылі, што там такое... ну там яшчэ нейкія крысталы. О, это дракон, что? Дракошка. Да. Найс. Ну зразумела, да, типа, яны знайшлі дракона, таму спрабавалі зачыніць шахты, ну, карацей, класічны Толкін. Дракон цяпер яе абараняе спіць. Ну трэба, можна знайсці чаго-небудзь класнае, але... Але дзеля гэтага прыйдзецца падрацца з драконам. Яшчэ зноўку гэтыя зубы ходзяць. Што гэта? Місія на стэлс ці што? Пэўна... Давайте захаваемся. Такі выпадак. Тут... Ой, толькі гэтых. Адхі. По боку обысти. Блин. Вот нельга собрать. Ладно. Ну, некий лут знайшла. Блин, там такие классные лежать. Ой, я устрелася з... Ой, неудало атрымалася. Ну то бок нам і не дадуть подрацца з драконом. Я не ведаю, я б думаю, трэба было б сапраўды падрацца з драконам, не? Куды далей ідуць? Я пройду, а хто буде драться з драконом за особу? Треба буде победить. Не перемогли мы просто сбегли.
Бегун? А что такое бегун? Напэўна, гэта новы архетып ці што? А, мы, напэўна, зможам вярнуцца пазней яго дракон. Так. Што, як вы думаеце? Цяпер вам з два не збегчы ад дракона. Зараз будем махацца. А, блин. Вау, да я так, это... Что отбывается? Это я праз коробки так... Колькасць разоў, колькі я памру ў гэтай гульні і... Рэальнасць. Не, вы што, рэальнасць адстой. А, бачыце, у гэты раз гульня прыбрала коробкі з майго шляху, каб я ўсё ж такі паспела праз іх прабегчы. Якая добрая гульня. Як яна вырашыла схаваць мяне ад маленькіх праблемак. ギリギリ助かった。全員無事のようだな。心臓止まりそうだったけどね。雨か。ジレルが今日はここで野宿だ。ここを抜ければ Цяпер мы застанем. どこかで乗り合いの馬車も拾えるだろう。 Зараз прыйдзе гэты торговец, які такі: а ну ведаеце, я просто шыў за вами, нічога такога. Дракон мяне ўвогуле не перашкаджаў. Нічога не 今は国 было. 葬のおかげで遠方からの旅人が馬車か。また襲われないといいけど。雨で体が冷えるとまずい。一旦Дождь. あったかい。生き返る。 Аса Ник. Ника. Кольца. 凍えずに済んだな。こうしてると子供の頃を思い出す。うちは片田舎の貧乏貴族でな。両親は金の工面で貴族の証は隠し。でも7年前の春だ。 Гэта чесна. А, ну Строл распавядае нам сваю гісторыю жыцця пра тое, як 今思えば яго шляхціч пакінулі асобнага аднаго ў жывых. Гэта быў чалавек. Ну вось тое, як яны тут монстраў людзьмі называюць, гэта проста ў самае сардэчка. 燃え盛る村で俺は使用人と一緒に逃がされて、だが А, ну зразумела, яго захавалі, але ўсе астатнія. 軽蔑していた両親は逃げ遅れた者を守るために Яны ж сапраўдныя 最後 арыстакраты. まで残って応戦していたんだ。 Ой, цяжка так. Оці. Цяжка так певно 強 было. かったな。 Крыжык лепшы герой. だがおかげで Робім 目が覚めた。 крыжыка лепшым каралём яшчэ. 天地がひっくり Дачыні 返ったяму よ。 вочы. 初めて分かった。あれこでも結局村は失われ、 Памяць. 父はあの時王都に助けを求めたのに、もしも軍がルイが А, ну да, ну, потому что яны хацелі, каб Луі прыйшоў да ўлады, да. ねえクライアス、私たち仲間になったんだよ。だったら Да, хлопцы, дзеўкі, 話してい калі いと思う。 згубіце ніць сюжэта, вы пішыце пытанні, я спрабую за ім сачыць, але, канешне, месцамі, да, калі не глядзець, не праходзіць гульню цалкам, то, можа быць, いろいろ思い出してたところだ。
Вона пам'ятає, що тут відбувається. Бачу, що носить крижик. Мне нахлынули успаміны. Ну тому що крижик носить меч гэтага наследного принца. Я так разумею, что принц и не подымет, что мы будем наследным принцем. Что особенного в этом? あの剣は組織の使者の証で Хватай もある。 посланников. 元は А, 幼い殿 некий 下のために Они 陛下から授けられたものでな。 Таракады Васьки. 魔法の素養が高い殿下に馴染むよう地金にマグラが練り込む。だが殿下は稽古に飽きては剣を浮かせたい。それに Ау, гэта новы ўзровень, карацей, іх мінулы кароль лётаў замест таго, каб лётаць на мятлі ці яшчэ на нечым лётаў на мячы. そんな日々は長く続かなかった。聞いたことくらいあるさ。企みに気づけなかった。 А, あの晩もこんな雨だったな。落ちていく。 О, аніме. О, грай виглядає все ще таким старим. О, гэта наша новая гераіня. Яна, напэўна, і ёсць бегун. 遅い。炎よ。挑戦を飾りだ。 Самі вы дзеўка, яна каралеўскі рыцар. この命は飾りにあらず主君に捧げると決めた覚悟そのものだ。 Нормально. Ну, карацей. Fail to protect him. 何をしている。おい。待て。よくも殿下を。 Мага забілі, але магія ўсё роўна засталася. Маг жывы, ён тэлепартнуўся. Цікава, ў гэтым свеце, калі забіць мага, то магія і не таксама ці 私は待った。殿下。殿下。これは。王子殿下は一命を取り留めたが、受けた呪いは王都中の魔法医が集められた。 прокляли. 誰一人手に負う。もはや術者本人に設計を吐かせない限り。 Я ж мы бачылі, прынц маўляў з гэтым нашым крыжыкам. だが相手は І ў яго ўжо былі гэтыя штукі. となると方法は一つ。 Ава. Ну, типа, а як ён з імі размаўляў, калі яго апутвалі ўжо гэтыя штукі? Бачылі. 術者の死をもって術の地図 Ну を да, 止めるしかない。 прокляття. Проклён згіне калі. なぜルイが犯人だと。見たのさ、この駅士の一人がな。当時ルイはそれが今では救世主扱い。王子殿下と亡き陛下に報いるため、そして何よりこれがルイを殺す理由だ。 Канешне, да, але напэўна маг то ж такі быў не ён. 人間の恐ろしさを触れ回るために俺の極秘の情報なんだろう。話してくれて感謝する。 Дякую, што паверыў. Ну, цяпер ён 恩 ужо 義を三代先まで忘れない。 рагі. А гэта напэўна яго раса, ён рагі. Рэч цікавая пра 恨みも пераклад. Кажуць, што ルイを пераклад 決して許 на す рускай мове нашмат больш расійскі, чым пераклад на ангельскай мове. І типа што, але незразумела, якой ён на японскай. На японскай ён наколькі расійскі. まさか Цікава.
Треба будет почитать お前にと что-нибудь っても про ХТ. このああ、もちろん。 Так, Рыжик, наш час. 想像してたよりずっと重い荷物を何にせよお前は命の恩人だ Да, ты обязан нам そ щитом. れに Коли ласка, переставай 共に мазать 大切なものを守りたいと思うと一緒にこの国を разом. しかしそろそろ飯にするか王とはもうすぐなんだ Поесть. Поесть и треба. 疲れたな。 Дашки. Давайте поразмаўляем с Галикой. Ну, с Гая увогуле гэта Грая. Гэта цікава, типа, ён просто сидзеў, і яго просто з'явіліся сілы. 早く寝よう。 Кажа Строл. Яго яшчэ цікавы прынт. Не? Ну, красей, да. Ён не чакаў, што адбудзецца так, як адбылося, але нормально. Можа быць, мы маглі ўсё ж такі падрацца з драконам, блин. Я нават не ведаю, чат, што вы думаеце, ці трэба перазагрузіцца і паспрабаваць падрацца з драконам? Таму што, ну, блин, я не змагу ўжо вярнуцца падрацца. Ну, наўрад ці гэта добрая ідэя драцца з драконам на 5-м узроўні. Блин. Там нейкі клёвы лут быў. Грай хоча сам забіваць Луі, каб мы не каб нас у гэтым не абвінавацілі. Ну, ладно, давайте убивать. Адпачне. О! Науку потрапілі ў акадэмію, дзе наш мор. 私確か Цікава, чаму Строл і Грай не трапили в академію. やはりな。君らが眠っている間ならどうやら力を順調に使いこなしているようだね。前にも言った通りアーキタイプは他者との出会いによって探すんだ。過去の英雄王者たちにも匹敵する Самі героям з 美徳の持ち мінулага. 主よね。 Ну да, крацей трэба знайсці. Гэта амаль пакемоны, трэба спаймаць іх усіх. 王冠や勲章など関係ない。大事。そうやって仲間や支援者たちが増えてゆけば、君の力はより磨かれ、高みへと近づくだろう。いつかそんな風に人が手を取り合い、君のように Ну, недарэмна на плакаце гульні там просто вельмі шмат людзей. Я думаю, што вельмі шмат архетипаў мы падчас гульні. いや支援者も何も私たち今人から隠れたい。英雄も孤立していては異端者に終わるという話を前にもしたはずだ。 Ну, да, поплечники つまりアー патрэбныя. キタイプといえど、各々得意不得意があり、戦場では命は君が思うよりも Ну, гэта да, напэўна, трэба будзе сапраўды вельмі 考え抜いて добра 超えるものだ。 кіраваць гэтымі архетипамі, таму што, ну, ужо бачна, што калі выбраць неправільныя архетипы, можна 小 агрэбсці. さな可能を積み上げた先に必ず勝ち筋はある。さて、時期夜も明けそうだね。今後も期待して。 Цікава, як ён за намі сочыць? У яго таксама ёсць паланцірень. 国葬まであと4日。 3 дня до похорон короля. Водный день. よし Напэўна, мы сёння ўжо дойдзем да... Думаю, што в пэўны момант мы зможам хадзіць паўсюль вольна. ああもう。ここは
Калі ここだな。 яны за намі дашлюць атрад, то атрад спачатку сустрэне дракона, пасля павінен будзе прайсці па разбураному масту. То я думаю, што не павінна. よし Не павінен ніхто нас быстро пачаць даганяць, шчыра кажучы. Я рада, што не пабачыла таргоўца, а то гэта было б вельмі дзіўна. ノルド廃鉱山を抜けることにした一行は新たな力を得て А, 国軍の追っ手とドラゴンという脅威を振り払った так, пазбеглі 思わぬ сустрэч 足止めに дракона. かかった時間を取り戻すため辻馬車を探すのだった Шукаем повозку. 国葬まであと А, 2日 да, ужо 2 дні? А, атрымоўваецца, мы 2 дні ехалі. Зараз жалезны дзень. Раніца 9-го жа. ようやく馬車が拾えたな。これで国葬には無事間に合いそうだ。 Ну, мне не падабаецца, што вы не бачыце, куды вы едзеце, але ладно. 今考えるとあれ V の信奉者今のお前たちなら族ごときに遅れは取らんだろう。こうしてると出発した日のことを思う。あの時は Да. まさか俺とお前の他に誰も生きて帰れないなんて想像もしてなかった。先のことなんてわからないもんだ。辛 Так, い。 трымаешься? 残念。 Крыжик? Нормально. Крыжик у нас добрый персонаж будет. 俺に絡んできてたルサントの男も短い間に色々ありすぎた。私たちが世の中だと思ってた景色ってなんてちっぽけだったのかしら。 Всё нормально. Пуджику снится благий сон, и он лапками меня бьет. 生まれた町から一歩も出ずに生涯を終える者もざらにいる。だが俺たちを待つ運命はそろそろオートだ。 Все як у реальному житті. Гуля занадто реальная. あまり喋るな。 А їх не цікаво, їх не шукають там по знешнасці чи по чому-небудь. О, гэта жанчынка. あなたはもしや Королевский рыцарь. 踊られたのですね遠路ご苦労様でした Ой, я отросли волосы. まだこの顔を忘れていない者がいたとは驚きだ。何を言われます Я памятаю. Долго не было у столицы. 陛下が亡くなったと聞けば Хлопа. С короля, 知 ну ら да. ない建物が増えたな。離れていたと軍が一番変 Это わりま факт. した水面下の後継者争いに振り回され正直誰を守る軍なのかわからない時があります Ну, карацей, у городе не вельми. 兵もろくに足りていません 混乱も明日までだ。国葬が済めば次の王も正式に決まる。 А, у нас повинен быть новый король уже послезавтра. Ну, тады, напэўна, гэта будем не адразу. Мы, напэўна, не паспеем прокачаться до короля за 2 дні. Толькі што 2 дні ў павозцы ехалі. そうなれば М. 捜索隊もお役御免か。 Хаця, можа быць, нас зробяць каралём, і нам трэба будзе пасля качацца, каб стаць сапраўдным нармальным каралём. Каго мы шукаем? А, ну вось, 1 дзень. Ну, дакладна, гэта не мы будзем адразу каралём. Напэўна, гэты Луі будзе. Луі выглядае як Грыфіц, просто... 国葬の前日までにユークロニア連合王国の首都オート・グラントラドに戻ってきた長期はためく街並みを眺めながら果たすべき Да. 目的の Мы 大きさに приедем, 改めて короче, в город. 身を引き締めるのだ Так, докладно до часу похорон. Ночь. Ну да, ночью перед похоронами. Зараз дождю. 明日の国葬大丈夫なの？兵隊さんが足りない。 Не, вы что, як перенести похороны наадварот, все забьются один одного, и им будет клево. 人目を引くなよ。
звертаць увагі на сябе яны ミツ прапануюць. バチのささやき亭って宿が Хай 詳しい話は а ўсё і абмяркуем. Добра? 行くわよ。 Сталічны горад. Можам яшчэ паслухаць. А, ой, это яны ўжо абмяркоўваюць эльдаў. Ён патаргуе з намі. Карацей, ніхто не хоча бачыць тут эльда, выглядае так. Де моя мапа? どうする？ さて、 Ага. Поїсти польки. Пойдемте. Нешта яны все пачалі звяртаць увагу на тое, што я эльд. Мінулы раз яны не былі настолькі агрэсіўныя ўсе, а тут прям 誰が王でもいいから金くれよ。うん。 хавацца, да. Не, я не думаю, што нешта трэба запытвацца. Зараз мы аграбем. 何か用か О, жанчын. Размаўляем. О, фак. Якая непрыемная жанчынка. Я спадзявалася, што я нешта добрае ад яе пачую, а пачула, блін, што яна хоча пабачыць новую казнь. Пойдземце. Справа нейкі праход. Гадае, што гэта можа быць гасцінай. Наўрад ці гэта ўваход у гасцінай. Таму пойдземце далей. Старшыня. この通りは Цікавае 柄が悪そう пытанне, згодна. スリに気をつけてよね。あんたが一番狙われそう。 Ну, я докладно выглядаю легкими. Так, это... Что это? Да, обитель сумрака. Обитель сумрака мы не пойдем с вами. Зараз. Ось я тут. Треба ісці далі. О. Сапраўдны вялікі горад, нават свая крыса. Ой, это труп, что ли? Алкаши. Нормальный город, короче. Нормальный великий город. Мне здаецца, ну цікавае пытанне, да. Проходять. Довольно. Ай. О, игра недзе тут. Ай, вось уже. Ага. А, нічога сабе, іграя усе любяць. Абліва добрый, ну ладно, да. ここ よし。 Такая пчелка. Я б на вашем месте не была настолько. Магчыма, вас зараз прыйдуць 戻ったのかい？ доганять. Овней, пригоженька. お父さん、おかえりなさい。 О, это дашка грая, прикольная. Какие жвачки. マリアいい子にしてたか О, у яе крылы, яны што, анёлы? 新兵の小僧たちだ
ずいぶん若いね。よろしく。ここで宿屋をやってるファビアンヌ。 Может быть, она еще жонка Грая? Раз она так с его дочкой поводится. いらっしゃいませ。おい、注文まだなのか。マリア、お願いできるかい？ Как это крылы яны рухаются, те что? Одета ты крылы у Грая. 聞いてたより戻りが早いじゃないか。 То здарилось. 兵をな、随分失った。 Ну да, было неприемно. まさかグライアスが子持ちとはな。И жонкой, дочка, и дочка. もう少しだけ А, 頼める не, ну она просто застаецца. 任せといて。 Мела, может быть, うちの看板 у яго нейкая жонка з нейкай расы, у якіх ёсць. Інакш чаму ў яе ёсць крылы, а ў Грая няма? Ну, конечно, хавае іх пад бранёй, але ну. この人に付き合わされて疲れたろ。とびっきりうま。 飯が済んだら Да, яны все пришли поесть. Да, прикольно. Помидорки нейкая, бульбочка. Кулинарный критик Николай поставил бы к этому блюду нормальную отзнаку. これから Ха-ха-ха-ха. 舌が Докладно поставил бы добрую отзнаку. И он так само любит все. Вельми спайси. 落ち着いて食え。 Успокойся и ешь. うまかったな。特にあの肉、焼けるような辛さが食べてるうちに癖になって。 Я не згодна з табою. Да пікантнага не хутка прывыкаеш. Вось 10 год брака ўсё яшчэ мяне спрабуе Мікалай прывучыць да ўсяго вострага, таму я не ведаю. Я не згодна з тым, што 微動鶏の紅香草焼き。あいつの故郷の名物料理だ。ここは組織の息がかかった宿でな。手駒が少ないとは聞いたが、本当に俺たち。別にしてる者もいると聞いた。ну だ да. が、匿名は俺たち。ルイの暗殺か。 Ну да, сапраўды не проста. 作戦はあるの？葬儀の最中に殺す。 そこを逃せば狙い А, мы будем забивать Луи посярод белого дня, посярод похорон. 近づくのは俺。 Лайк! お前たちは別の場所からルイの霊の力は目立ちすぎる。当てにするなよ。怪物退治と人殺獲物は Без магии. 正気か。相手は凄腕の魔導士なんだぞ。俺た А, ちも何か。 nice. ダメだ。邪魔になる。 Ой, 組み только ついて под ногами. これが一番経験もある。 эффектно. 好きさえ作れれば。 Ну, короче, мы собираемся его не просто забить, а забить его жестко. Ну, ладно. わかった。よかったら。 Нема выбора, да, ну, や сапраўды. ってくれ。 А, ну, короче, да, нам 今夜 треба の погулять с 準備 детем. 部屋には近づけられない。完全に父親の顔だな。悪い。俺は早めに休む。もうみんな勝手ね。けどマリアを放っておくのもかわいそう。 Ну да, Крыжык сапраўдны король. Ён пойдзе размаўляць не тое, што вось гэтая ленивая жопа строл. なあ。 Ну да, конечно, я повинна ж приглядеть. Он на кровать. Зараз нічого. Глядзім. Ага. А глядзець від з вакна, а там закрытыя ставніцы. Ну, окей. Кого крамя... Там сюды нельга. А дзе яна? Дзе нам яе шукаць у ней?
О, давайте ще порозмовляємо з хазяйкою. Кава. ゆっくりしてって Давай себе. А, ну, Кава. Давайте порозмовляємо з Марією. Вона не... Кава, і уже так хутка година пройшла. Ну... Хочеться гуляти більше. Ну, добре, давай погуляємо, нічого. Давай погуляємо, 一緒 да. に遊ぼうと思って Не треба ж їй розповідати про те, що її батько йде забивати ніякого архімужика. もう夜そういえばお父さんが言ってた А, зараз ми будемо 見せてもらえ показувати книжку дитя, тому що діти повинні фантазувати так само і ведати про лепший світ. Так まだ мило. 見たことないからどんなのかなって 一緒に読む Она, напевно, не вміє читати. でも マリアここはもう大丈夫だから Ну, 上で遊んで добрая женщина. いいの 今日もよく頑張ったからね Ну, короче, і вона там допомагає у гостиниці вельми шмат. Будем читати книжку. А, ну то бок один з маленьким дом покоечку будет читать книгу. 絵もいっ А, нет, со стролом разом. 本ってこういうのなんだね字はねファビアーナさんに教わったの店の手伝いにも Ти 役立 работаешь つからって в гостиниці. Ну да, і ще було б добре мови різні видати, грамотність. Ні, ти тут головна допоможниця. 手伝い Да. をしてるの 大変だけど頑張ると褒めてくれるし嬉しい Или お хвалять. 父さんには部屋に入るなって言われたけど我慢もできるよ Як это не... Ти не сумуєш від 平 цього? 気だよいつもだしありがとう Я не звикла. お話できてすごく楽しい Ну, поболтаємо, 一緒に конечно. 遊ぼう 本当に Сподіваюся, яна не помре вельми жорсткою смертю. じゃあ約 Прийшли 5 хвилин гульні. お父さんの仕事を手伝うんでしょ危ない仕事もあるって聞いてるから Мови Марії чекають у моїй серці. 心 Кого 強 чи い йось у її. マリ А, ア彼女こそ вона лікар. А, доктор, да, найс. Это вельми мило. 彼女との絆 То, я так само є свій архетип. Кльово. Марія. ありがとう Арігато. О, так бачите, побач з серцем. Там воїн, маг на руце, следователь на шиї, лекар побач з серцем, а воїн на нозі. Ну, цікаво. Слухайте, калі гэта ўсё будуць розныя архетипы, то, канешне, гульня вельмі клёвая і конце. Нам спачатку трэба знайсці чацвёртага чалавека ў атрад, каб рабіць себе лекара, бо зараз すぐにお別れだと寂しいかも всё будзе добра. きっと大丈夫だよ Не будем хлупить і казаць, што... Хаця, ўсё будзе добра, гэта мы таксама, хутчэй за ўсё, ここで寝る хлусім, але ну як ёсць. じゃあ読んでいくねこの国ではメタ王様がの声を聞いて国の Хаця нейкая сапраўды утапічная. Типа про наш свет, але про наш свет, калі б усе былі нармальнымі. ここは何て розных. 書いてあるの Розных. 社会が国民を守るこれがこの理想郷の基本理念であ Оборон. る誰もが平等で安全 Криху に暮らし Ізраїль. 生活に貧富の差はない故に争いもない全員が助け合うべき仲間なのだつまりみんな喧嘩しないで仲良く暮らしてるってことねすごいこんなここでなら仲間外れにされるもうちょっ
夜明けとともに大聖堂へ向けた葬列が始まる。王の棺が城を出発した。ジョー、お前たちは大聖堂で警備兵に紛れろ。兵隊に紛れるって。ファビアンヌに無理言って繕ってもらった。一晩でか。徹夜だろうに。И она напомнила одеться. マリアが世話になったな。また相手をしてやってくれ。Такого, да. すまんな。中、 Ну, это за тебя все. ここを出たら別行動だ。分かってるな。大聖堂に着いたら。こっちは大丈夫だからさ。心配しない。お父さん。夜には帰る。いい子にし。Я думаю. Можем вечером. また本でも読もうか。 Хотя я думаю, что не, что вечером нам будет занадто весело. 帰ってきたら Так нет. 気をつけて。いってらっしゃい。すべて終えたら夜にここで合流だ。ああ、全力を。よし、 Побачим. 準備して。 Граємося до скоро. Добренько, напевно, зараз почнеться доволі довга частка сюжету, тому я вже буду на сьогодні закінчувати, а протягнемо завтра. Та завтра я так само сподіваюся, що магази є. Да. 行くわよ。 До завтра я сподіваюся, що я змогу розібратися і, може бути, будемо так само уже стримити на твіттері. Ну, поглядим, коли-небудь для нота. Всім дякую, хто долучався, всім дякую, хто глядів онлайн, хто глядів офлайн після у запису. І привітаннячка, і сподіваюся, що побачимося завтра. Давайте. Пуля-паку.